Калі ласка, я хацеў папрасіць, там каля дзвярэй, каля канфесіяналаў вельмі шмат людзей сабралася. Падыдзіце, калі ласка, тут вось уперадзе вельмі шмат месца, каб мы трошкі больш раўнамерна размеркаваліся па касцёлу. Гэта будзе бяспечней і утульней, таму што спавядаць вельмі цяжка, калі каля самага канфесіянала людзі стаяць. Калі ласка. Раз. Дарагія сябры, там каля задняй сценкі касцёла вельмі шмат сабралася людзей. І вы стаіце там вельмі шчыльна. Калі ласка, падыдзіце трохі бліжэй.
Хвала Христу. Зрабіце, калі ласка, праход па цэнтру касцёла ад уваходу для святара і працэсіі. Дзякуй. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, от початку Великого посту мы рыхтовали наше сердце до гэтага дня про спокаяние и учинки христианской милосердности. Сегодня мы собрались разом, каб з усім касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Христа, дзеля спаўнення якой ён увайшоў у свой горад Єрусалим, каб там памерці і ўваскрэснуць. Узгадваючы гэты збаўчы ўваход, з верою і адданасцю пойдзем і мы за Панам, каб, беручы удзел у яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молимся. Усемагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі Тваім благаслаўленнем, каб з радасцю, ідучы за Христом валадаром, мы маглі праз яго прыйсці да вечнага Єрусалима, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Sinu Davida,
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Калі наблизіліся да Єрусаліма, да Бетфагії, Бетаніі, да гары Аліўнай, Езус паслаў двух сваіх вучняў і сказаў ім: «Ідзіце ў паселішча, што перад вамі, і адразу, як увойдзеце ў яго, знойдзеце правязанае асляня, на якое ніхто з людзей яшчэ не сядаў. Адвяжыце яго і прывядзіце. І калі хтосьці вам скажа, навошта вы гэта робіце, скажыце: ён патрэбны пану, і зараз жа адашле зноў яго сюды». Яны пайшлі і знайшлі асляня, прывязанае каля варот знадворку на вуліцы, і адвязалі яго. Некаторыя з тых, хто стаяў там, казалі ім: «Што вы адвязваеце асляня?» А яны адказалі ім, як наказаў Езус. І тыя адпусцілі іх. Прывялі да Езуса асляня і паклалі на яго свае плашчы, а ён сеў на яго. І многія свалі плашчы свае на дарозе, а іншыя зялёныя галінкі, зрэзаныя на палях. І тыя, хто ішоў спераду і ззаду, усклікалі: «Гасанна! Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана! Благаслаўлёнае валадарства айца нашага Давіда, якое надыходзіць! Гасанна на вышынях!» Гэта слова Пана. Дарагія браты і сестры, яшчэ раз вас усіх сардэчна вітаю падчас гэтага свята, якое гэтай нядзелі мукі Пана, але таксама і пальмавай нядзелі. Услухваемся ў Слова Божае, разважаючы яго і удзельнічаючы ў гэтых таямніцах. Гэтую святую імшу я ахвярую за ўсю нашу парафію. Прашу аб Божым благаслаўленні, аб усіх патрэбных ласках для ўсіх нас. Молимся.
Всемагутны вечны Божа, Ты учыніў, што наш збаўца прыняў цела і памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду узор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у яго з мёртвых паўстанні, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярну ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае.
Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янів. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наровні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей. Із вигляду, ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним, аж до смерті крижової. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усялякое ім'я, каб на ім'я Єзуса схилилося кожне колено створенню небесних, земних і подземних, і каб кожний язик визнавав, що Паном єсть Єсус Христос, для хвали Бога Отця. Это Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков. Хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяним, аж до смерти, смерти крижовой. Тому Бог узвысил его и дал ему имя понад всякое имя. Хвала Тебе, Володар веков. Мука Пана нашага Єсуса Христа паводле Марка. Было 2 дні да свята Пасхі і праснакоў, і шукалі першасвятары і кніжнікі, як бы ўзяць Езуса хітрасцю і забіць, бо казалі: Не ў свята, каб не было абурэння ў народзе. І калі Езус быў у Бетаніі, у доме пракажонага Сымона, і сядзеў за сталом, прыйшла жанчына з алебастравым флаконам міра, з чыстага і вельмі каштоўнага нарду, і, разбіўшы флакон, выліла яму на галаву. А некаторыя абураліся паміж сабою. Навошта гэткае марнатраўства міра? Бо можна было прадаць гэтае міра больш, чым за 300 дынараў і раздаць убогім. І папракалі яе. Але Езус сказаў: Пакіньце яе, навошта дакучаеце ёй? Яна зрабіла добры ўчынак для мяне, бо убогіх заўсёды маеце пры сабе, і калі захочаце, можаце ім чыніць дабро. А мяне не заўсёды маеце. Яна зрабіла, што магла, загадзя намасціла цела маё для пахавання. Сапраўды кажу вам, дзе б не абвяшчалася Евангелие па ўсім свеце пра тое, што зрабіла яна, сказана будзе на ўспамін аб ёй. І пайшоў Юда Іскарыёт, адзін з 12, да першасвятароў, каб выдаць ім Езуса. Яны ж, пачуўшы, узрадаваліся і абяцалі даць яму срэбранікі. І ён шукаў, як пры нагодзе выдаць яго. І ў першы дзень праснакоў, калі ахвяравалі Пасху, сказалі яму вучні ягоныя: Дзе хочаш, каб мы пайшлі і прыгатавалі табе з'есці Пасху? І ён паслаў 2 з вучняў сваіх, кажучы ім: Ідзіце ў горад, там сустрэне вас чалавек, які будзе несці збан вады. Ідзіце за ім і там, куды увойдзеце, скажыце гаспадару дома. Настаўнік кажа: дзе святліца, у якой я мог бы з'есці Пасху з вучнямі маімі? І ён пакажа вам вялікі верхні пакой, засланы і падрыхтаваны, там прыгатуйце нам. І пайшлі вучні ягоныя,
І прыйшлі ў горад, і знайшлі, як сказаў ім, і прыгатавалі Пасху. А калі звечарэла, ён прыйшоў з 12. І калі яны сядзелі за сталом і елі, Езус сказаў: «Сапраўды кажу вам, што адзін з вас, які есть са мною, выдасць мяне». Яны засмуціліся і пачалі казаць яму адзін за адным. Ці не я? А ён сказаў ім: «Адзін з 12, які мачае са мною у місе, бо сапраўды сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго. Але гора таму чалавеку, які выдае сына чалавечага. Лепш было гэтаму чалавеку не нарадзіцца». І калі яны елі, Езус, узяўшы хлеб, благаславіў, паламаў і даў ім, кажучы: «Бярыце, гэта цела маё». І, узяўшы келіх, узнёс падзяку і даў ім. І пілі з яго ўсе, і сказаў ім: «Гэта моя кроў запавету, якая за многіх праліваецца. Сапраўды кажу вам, што ўжо не буду піць ад плоду вінаграднай лазы да таго дня, калі буду піць яго новым у валадарстве Божым». І, праспяваўшы гімн, яны пайшлі на Аліўную гару. І сказаў ім Езус: «Усе вы зняверыцеся, бо напісана: удару пастара і рассеюцца авечкі. Але пасля майго ўваскрасення я апярэджу вас у Галілеі». Пётр сказаў яму: Калі ўсе і зняверацца, але толькі не я. Адказаў яму Езус: «Сапраўды кажу табе, што ты сёння ў гэтую ноч, перш чым двойчы заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне». Але ён яшчэ настойлівей казаў: Калі б трэба было памерці разам з табою, не адракуся ад цябе. Тое самае казалі і ўсе. Калі яны прыйшлі ў месца, якое называлася Гецэманія, Езус сказаў вучням сваім: «Сядьце тут, пакуль я памалюся». І ўзяў з сабою Пятра, Якуба і Яна, і ахапіў яго страх і трывога, і сказаў ім: «Засмучана душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце». І, адышоўшы крыху ўперад, упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, абмінула яго гэтая гадзіна. І казаў: «Абба, ойча, ты ўсё можаш. Адхілі ад мяне гэты келіх. Але не чаго я хачу, а чаго ты». Калі вярнуўся і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Сымоне, спіш? Ты не мог чуваць адной гадзіны? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе. Сапраўды, дух ахвочы, але цела слабое». І зноў, адышоўшы, маліўся тымі ж словамі. Вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. І не ведалі яны, што яму адказаць. І прыйшоў ён трэці раз і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце і адпачываеце? Досыць, настала гадзіна. Вось выдаецца сын чалавечы ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем. Вось наблізіўся мой здраднік». І адразу, калі ён яшчэ гаварыў, прыйшоў Юда, адзін з 12, а з ім мноства людзей з мячамі і кіямі, ад першасвятароў, кніжнікаў і старэйшын. А той, хто выдаў яго, даў ім знак, кажучы: Каго я пацалую, то і ёсць. Схапіце яго і вядзіце асцярожна. І, прыйшоўшы, адразу падышоў да Езуса і сказаў: Раббі. І пацалаваў яго. А яны усклалі на яго рукі свае і схапілі яго. Адзін жа з тых, хто стаяў побач, дастаўшы меч, ударыў слугу першасвятара і адсек яму вуха. Адказваючы, Езус сказаў ім: «Як на звачынцу выйшлі вы з мячамі і кіямі, каб схапіць мяне.
Кожны дзень я быў з вамі ў святыні і навучаў, і вы не схапілі мяне, але каб збылося Пісанне. І ўсе, пакінуўшы яго, паўцякалі. Адзін юнак, накінуўшы палатно на голае цела, ішоў следам за ім. І схапілі яго, а ён, пакінуўшы палатно, голы ўцёк ад іх. І завялі Езуса да першасвятара, у якога сабраліся ўсе першасвятары, старэйшыны і кніжнікі. А Пётр зводдаль ішоў следам за ім, аж у сярэдзіну, на дзядзінец першасвятара, і сядзеў са слугамі і грэўся каля агню. А першасвятары і ўвесь сінадрыён шукалі супраць Езуса сведчання, каб забіць яго, і не знаходзілі. Бо многія давалі ілжывыя сведчанні супраць яго, але сведчанні не супадалі, а некаторыя, устаўшы, сведчылі супраць яго ілжыва, кажучы: Мы чулі, як ён казаў: «Я зруйную гэтую рукатворную святыню і за 3 дні адбудую іншую, нерукатворную». Але і так сведчанне іхняе не супадала. Тады стаў першасвятар пасярэдзіне і спытаўся ў Езуса, кажучы: Нічога не адказваеш на тое, што яны супраць цябе сведчаць? Але ён маўчаў і нічога не адказваў. Зноў першасвятар пытаўся ў яго і казаў яму: Ці ты Христус, сын благаслаўлёнага? Езус сказаў: Я ёсць. І вы ўбачыце Сына Чалавечага, які сядзіць праваруч усемагутнага і ідзе на аблоках нябесных. Першасвятар жа разадраў адзенне сваё і сказаў: Навошта яшчэ нам сведкі? Вы чулі блюзнерства. Як вам здаецца? І яны ўсе прызналі яго вартым смерці. Некаторыя пачалі пляваць на яго і закрываць яму твар, і біць яго, і казаць яму: Прароч. Таксама слугі білі яго па твары. Калі Пётр быў унізе на дзядзінцы, прыйшла адна служанка першасвятара і, убачыўшы Пятра, які грэўся, прыгледзелася да яго і сказала: І ты быў з Езусам Назаранінам. Але ён адрокся, сказаўшы: Не ведаю і не разумею, што ты кажаш. І выйшаў адтуль на пярэдні дзядзінец. І заспяваў певень. Служанка, зноў убачыўшы яго, пачала казаць тым, хто стаяў побач: Гэты з іх. Ён жа зноў адрокся. Крыху пазней тыя, хто стаяў тут, зноў пачалі гаварыць Пятру: Сапраўды ты з іх, бо ты галілеец. Ён жа пачаў клясціся і прысягаць: Не ведаю гэтага чалавека, пра якога гаворыце. І адразу другі раз заспяваў певень. І ўзгадаў Пётр слова, сказанае яму Езусам: перш чым двойчы заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне. І заплакаў. З самай раніцы першасвятары са старэйшынамі і кніжнікамі і ўвесь сінадрыён зрабілі нараду і, звязаўшы Езуса, павялі і аддалі Пілату. Пілат спытаўся ў яго: Ты кароль юдэйскі? Ён жа сказаў яму ў адказ: Ты кажаш. І абвінавачвалі яго першасвятары ў многім. Пілат жа зноў спытаўся ў яго: Ты нічога не адказваеш. Паглядзі, сколькі сведчаць супраць цябе. Езус нічога больш не адказваў, таму дзівіўся Пілат. На свята ён адпускаў ім аднаго вязня, якога прасілі. Быў жа нейкі Бараба, зняволены са сваімі саўдзельнікамі, якія падчас бунту ўчынілі забойства. І, падышоўшы, натоўп пачаў прасіць таго, што ён заўсёды рабіў ім. Пілат жа сказаў ім у адказ: Хочаце, адпушчу вам караля юдэйскага? Бо ведаў, што першасвятары выдалі яго ад зайздрасці. Але першасвятары падбухторылі народ, каб лепш адпусціў ім Барабу. Пілат, адказваючы, зноў сказаў ім: Што хочаце, каб я зрабіў з тым, каго вы называеце каралём юдэйскім? Яны закрычалі зноў. Укрыжуй яго! Пілат сказаў ім:
Што дрэннага зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней закрычалі. Укрыжуй яго! Тады Пілат, хочучы дагадзіць людзям, адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. Жаўнеры адвялі яго ў сярэдзіну дзядзінца, гэта значыць у прыторыю, сабралі цэлую кагорту, апранулі яго ў пурпур і, сплёўшы цярновы вянок, усклалі на яго і пачалі вітаць яго. Вітай, кароль юдэйскі! І білі яго па галаве трысцінай, і плявалі на яго, і, згінаючы калені, кланяліся яму. А калі насмяяліся з яго, знялі пурпур і апранулі ў ягоную вопратку, і павялі яго, каб укрыжаваць. І прымусілі нейкага Сымона Кірынейца, бацьку Аляксандра і Руфа, які ішоў з поля, несці ягоны крыж. І прывялі Езуса на месца, званае Галгота, што азначае «месца чэрапа». І давалі яму піць віно са смірнаю, але ён не ўзяў. Калі ўкрыжавалі яго, падзялілі вопратку ягоную, кідаючы лёсы, каму што ўзяць. Была ж 3-я гадзіна, калі ўкрыжавалі яго. І быў надпіс з віной ягонай «Кароль юдэйскі». Разам з ім укрыжавалі 2 злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку ад яго. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі сваімі і кажучы: Гей, ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога, сышоўшы з крыжа. Падобна і першасвятары з кніжнікамі, насміхаючыся, казалі адзін аднаму: Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць? Хрыстус, кароль Ізраэля, няхай сыдзе цябе з крыжа, каб мы ўбачылі і паверылі. І тыя, хто быў укрыжаваны разам з ім, зневажалі яго. Калі надышла 6-я гадзіна, цемра настала па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9-й. А каля 9-й гадзіны усклікнуў Езус моцным голасам: Эллі, Эллі, лема сабахтані. Што азначае «Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі: Вось, ён кліча Іллю. А адзін пабег, намачыў губку воцатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго, кажучы: Чакайце, пабачым, ці прыйдзе Ілля зняць яго. Езус жа, ускрыкнуўшы моцным голасам, сканаў укленчым. І заслона ў святыні разарвалася надвое ад верху да нізу. Сотнік, які стаяў насупраць яго, сказаў, убачыўшы, як ён канаў: Праўдзіва, чалавек гэты быў сынам Божым. Былі і жанчыны, якія глядзелі здалёк. Сярод іх была і Марыя Магдалена, і Марыя, маці Якуба малодшага і Юзафа, і Саламея, якія тады, калі ён быў у Галілеі, спадарожнічалі і служылі яму, і многія іншыя, якія разам з ім прыйшлі ў Єрузалем. Калі звечарэла, і паколькі была пятніца, гэта значыць пярэдадзень шабату, прыйшоў Юзаф з Арыматэі, дастойны дарадчык, які і сам чакаў валадарства Божага, і адважыўся ўвайсці да Пілата,
каб прасіць цела Езуса. Пілат здзівіўся, што ён ужо памёр, і, паклікаўшы сотніка, спытаўся ў яго, ці даўно сканаў. І, даведаўшыся ад сотніка, аддаў цела Юзафу. Ён, купіўшы палатно і зняўшы цела, захінуў у палатно і паклаў у магіле, якая была высечана ў скале, і прываліў камень да яе ўваходу. А Марыя Магдалена і Марыя Юзафа глядзелі, дзе яго паклалі. Гэта слова Пана. Присядьте. Вось гэта Евангелие, якое толькі што чулі разам з вами, у пэўным сэнсе яго перажывалі, яно патрабуе цішыні, каб таксама вось услухацца ў гэтыя падзеі, каб яшчэ раз перажыць іх. Сёння распачынаем ужо вялікі тыдзень, сёння ўжо вось уваходзім у гэтую пасхальную цэлебрацыю, пасхальную таямніцу. Чулі на пачатку, што Езус, калі ўваходзіў у Єрусалім, калі быў гэты ўрачысты з'езд у Єрусалім, то шмат людзей, якія сустракалі яго, жыхары гэтага горада, вось, віталі яго галінкамі, падобна як мы сёння вось гэтымі, у нас вербы, у кагосьці пальмачкі. І радасна крычалі: «Гасанна, сыне Давіда! Гасанна, ты мой збаўца, ты вось той, каго абяцалі нам прарокі». Гэта быў такі вось радасны крык, крык пэўнага шчасця, што вось, наконец-то, прыйшоў той Месія, якога нам абяцалі. Але таксама вось у сённяшнім другім Евангеліі, якім мы чуем, гэты самы натоўп тых самых жыхароў і гэтага горада Єрусаліма ўжо крычыць: «Укрыжуй, укрыжуй, на крыж з ім». І, канешне, браты і сёстры, добра, каб мы гэтае Слова Божае чыталі сёння ў нашым жыцці. Бо сапраўды мы можам вось сёння, як нас вельмі шмат, прыходзім таксама вось на гэтую літургію, прыходзім, многія з вас ужо адбылі споведь, вось некаторыя ўжо, напэўна, паспавядаліся, некаторыя, можа, яшчэ спавядаюцца, вось брат Андрэй там таксама сядзіць у канфесіянале. І гэта вось той час, які вельмі цяжкі для святароў, і кажу, гэта не таму, што вось мы стамляемся ад слухання нашых споведзей, гэта таго пакаяння, але таму, што адбываецца вось падобная сітуацыя, якую мы толькі што чулі і перажывалі ў Евангеліі. Мы на пачатку крычым вось: «Гасанна, будь праслаўлены», а пазней укрыжываем Хрыста. Чаму так адбываецца? Ну вось, колькі разоў гэтыя споведзі перад святам, я ўжо не першы год гэта кажу, і, напэўна, не падчас аднаго казання гэта казаў. Не чакайце да свята, каб свята не было прычынай нашай споведзі. Бо многія пачынаюць менавіта з таго, што вось свята, вось я прыйшоў, любіце мяне. Прычына маёй споведзі, прычына майго пакаяння таму, што я не хачу больш жыць у граху. Таму, што я не хачу жыць у няволі. Таму, што я не хачу быць рабом злога. І Христос дае нам гэтую магчымасць. Канешне, для некаторых можа быць так, я маю надзею, і Божая ласка, напэўна, так дзейнічае ў жыцці чалавека, што гэта вось толькі адзін такі момант, свята, такая нагода, што хапае гэтай вось пэўнай адвагі пайсці да споведзі, бо можна праскачыць, бо у святара цэлы канвеер, ён толькі так хуценька не будзе чапляцца. Але ж, браты і сёстры, вельмі часта гэтая споведь адбываецца вось ад аднаго свята да другога свята.
Ад аднаго свята да другога свята зноў і зноў прыходзім. І калі самая страшная рэч, якая можа здарыцца ў тваім жыцці сёння, гэта што ты прыйшоў сюды, прыйшла сюды менавіта, каб пасвяціць гэтую вербачку. Гэта самае страшнае, што сёння можа быць. Бо гэта значыць, што тое, што тут адбываецца, ты ўвогуле тады не разумееш. Верба – гэта вось знак нашага ўдзелу у пачатку пасхальнага вось вялікага тыдня. Таго, што мы ўваходзім у гэтае свята Пасхі, свята ўваскрасення, свята, калі Христос вызваляе нас з няволі граху, калі Ён перамагае злога. І гэта вось знак, гэта толькі сімвал, гэта не якісьці магічны амулет, не якісьці магічная ветачка, як ваўшэбная палачка, так? І я вас сёння заклікаю, браты і сёстры, каб вы моцна перажылі гэтае свята. У каталіцкім касцёле ёсць такое правіла, я уже шмат пра гэта кажу, абавязак таго, што каталікі ўдзельнічаюць у нядзельнай святой імшы. Вось гэта наш абавязак, уже шмат каму казаў, але і наша прывілегія таксама. Христос кажа: «Вось цела маё, вось кроў мая, бярыце і ешце. Хто будзе спажываць гэтае цела, хто будзе піць з гэтага келіха, будзе мець жыццё вечнае». Кожную нядзелю у касцёле адзначаецца свята Пасхі, свята ўваскрасення. Кожная нядзеля гэта зноў і зноў мы вяртаемся да гэтага ўспаміну гэтых вялікіх падзеяў. Браты і сёстры, жадаю вам, каб вось сапраўды гэтая сённяшняя нядзеля, пальмавая нядзеля, была сапраўдным такім вось пачаткам нашага яшчэ зноў і зноў навяртання. Жадаю вам, каб вось на гэтай пальмавай нядзелі і на гэтым усё не скончылася, каб вы добра падрыхтаваліся, разлічылі час, разлічылі свае сілы, магчымасці, і каб перажылі вось гэтыя апошнія 3 дні вялікага тыдня, вялікі чацвер, вялікую пятніцу, вялікую суботу, уваходзячы у вігільную пасхальную, разумеючы і ведаючы, што адбываецца, што зрабіў Христос для майго жыцця. Заплануйце так час, пастарайцеся аб гэтым. Пастарайцеся больш даведацца аб тым, што азначаюць гэтыя дні для нас. Няхай так станецца. Аман. Зараз вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, всемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, адзінасутнага, Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага палення, ішоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў памучаны і пахаваны, на трэці дзень воскрес, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праварочаецца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго царству не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один
чекаем воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Праз Єзуса Христа, які праз свою муку і смерть на крижі выслужил людям збавлення, узнесем до Бога Отца милосердности покорные молитвы. Молімся за святы касцёл, каб ён прыносіў церпячым суцяшэнне, а грэшных яднаў з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб яны заўсёды служылі справе спакою і паяднання людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з Эўхарыстыі яны чэрпалі моц для нясення Христовага крыжа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх грэх аддаліў ад Хрыста, каб яны маглі вярнуцца да Яго праз глыбокі жаль за грахі і шчырае пакаянне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей пакрыўджаных, каб яны былі вольныя ад нянавісці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб глыбокае перажыванне пасхальнай таямніцы напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты здабыў нас для сябе праз кроў свайго Сына. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі адкрылі свае сэрцы для Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста, Пана нашага. I pragnieć
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахверу принял Бог, Отец Всемогутный. Пане, праз муку Твоего одинородного Сына спошли нам Твою литость, и хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однак спадзаемся атрымаць яе праз гэтую святую ахверу, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён вольны ад грахоў цярпеў за нас грэшных і быў несправядліва асуджаны за нашае злачынства. Сваёю смерцю ён змыў нашыя правіны, а яго з мёртвых паўстання прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённого дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб ты увайшов. Ojcze mój, kali nie może obminąć mnie гэты келих, каб мне не піць з яго, няхай же станецца Твоя воля.
Помолимся. Пане, Ты умацевал нас хлебом небесным и про смерть Твоего Сына дал нам надею на вечное житье, у якое верим. Покорно Тебе просим, каб праз Яго з мертвых паўстання мы досягнули мэты нашага вандравання. Праз Христа Пана нашага. Яшчэ паслухайце важныя аб'явы. Распачалі ўжо зараз вялікі тыдзень, кожны дзень гэтага тыдня, ён называецца вялікім менавіта таму, што уваходзім у самыя вялікія падзеі нашай веры, якія мы можам разважаць. Я хочу падзякаваць адразу ўсім тым, хто дапамагаў, рабіў і даглядаў таксама вось у касцёле, рабілі вербы, усім вам дзякуй вялікі. Вялікі чацверг 1 красавіка імша вячэры Пана о 18 гадзіне. Вялікі чацверг – гэта пачатак святога пасхальнага трыдума, трох святых дзён, якія з'яўляюцца непасрэдным святкаваннем Пасхі. Адарацыя Найсвяцейшага сакраменту ў цямніцы пасля вячэрняй літургіі да 21 гадзіны адбудзецца ў гэты дзень. У Вялікую пятніцу будзем разважаць муку Пана. Раніцай будзе магчымасць памаліцца ютраняй тут у касцёле перад Найсвяцейшым сакраментам, а 8 гадзіны літургія мукі Пана а 18 гадзіны. Падчас гэтай літургіі адбудзецца адарацыя крыжа. Адарацыя Найсвяцейшага сакраменту таксама у гэты дзень будзе да 21 гадзіны. Таксама нагадваем, што ў гэты дзень распачынаецца навена да Божай міласэрнасці. У Вялікую суботу, 3 красавіка, а 8 гадзіны у нашым касцёле будзе ютрання гадзіна чытанняў, а на працягу ўсяго дня адарацыя Езуса ў грабніцы. Благаслаўленне страваў на велікодны стол пачынаецца з 11 да 16 гадзіны. Ну і паглядзім праўдападобна, як у мінулым годзе гэта будзем рабіць вось тут, на двары каля касцёла. Ну, як будзе добрае надвор'е, калі ўжо будзе якісьці там супер дождь, то пойдзем у нашу капліцу. На пасхальную вігілію, якая з'яўляецца маці ўсіх літургій, запрашаем вечарам а 23 гадзіне. Гэтая літургія закончыцца рэзуррэкцыйнай працэсіяй. Пасхальная вігілія – гэта пачатак цэлебрацыі таямніцы Хрыста ўваскрослага. Тыя, хто ўдзельнічае у пасхальнай вігіліі, могуць прынесці таксама стравы для асвячэння на начную літургію. Будзем іх асвячаць непасрэдна пасля рэзуррэкцыйнай працэсіі. У гэты дзень таксама можна прынесці з сабою ваду. Ну, я думаю, што мы яшчэ дакупім гэты час. І абавязкова таксама возьміце з сабою свечкі для літургіі аднаўлення абяцанняў хросту. Раніцаю 1 красавіка ў нядзелю Васкрасення Пана будзе святая імша толькі о 12 гадзіне. Но ў мінулым годзе спрабавалі две. Не ведаеце, гэта каранавірусці, мы ўсе ўдзельнічаем у начную. Але падчас на першую о 10 прыйшло так, прыйшлі даволі так шмат людзей, а на другую, на 12 гадзіну прыйшло 3 чалавекі. У гэтым годзе паспрабуем адну, паглядзім. Таксама нагадваем, паважаныя браты і сёстры, аб тым, што каб лепш падрыхтаваліся да гэтых святах, тое, што я ўжо казаў падчас казання, прысвяціце час на асабістую малітву, над разважанне над Словом Божым. Пашукайце, паразважайце, чаму так важныя гэтыя 3 дні, што гэта за свята Пасхі. Таксама нагадваем, што ў нашым касцёле перадсвяточная споведь яшчэ будзе ў панядзелак, аўторак і сераду перад кожнай святой імшой. У Вялікі чацверг, пятніцу і суботу споведзі ўжо не будзе. За выключэннем нейкіх там ужо смяротных выпадкаў ці вайскоўцаў, напрыклад, адпусцяць. На гэты час, на перажыванне гэтага пасхальнага трыдума, плённае перажыванне, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами.
Схилите головы на благословление. Боже наш Ойче, узглянь ласкаво на сям'ю Твоих верных, за якую наш Пан Єсус Христос без вагання отдав себе у руки злочинців і прийняв крижовую муку, який живе і володарить на веки вечные. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокус, астак злого духа, будь нам обороною, княжем войска небесного, моцею Божою скинь упік вас. Сатану і інших злих духов, які в нас губу душов, снують по світі. Амінь.